Вот военный, истинный военный, пожалуйста. Ну, Можешь сидя удобнее, будет, чтобы нас слышали. я так не могу, я ж все-таки кадет. Присаживайся. Ну, спочатку назову свое имя. Я учеников Захар, кадет Витебское кадетское училище. И я могу сказать, что в нашей истории была невероятная колькость самых розных поспехов. Давайте вспомним ту ж Библию, надрукованную с Карыной. Одна из первых Библий, надрукованных у Европе, была на нашей мове. Это же цудовно, вы удумайтесь. У нас в конце уже 16 стагоддзя была такая колькость варштату для друкавання, якое могли зайздросціць многие краины Европы. Вось могу вспомнить своего земляка, ну, Змеёршчыны. Это Генрык Махоўскі. И он за свое жыццё паспеў як змагацца за незалежнасць нашай краіны, так і нават удзельнічаць у стварэнні розных скульптурных объектов у ЗША. Так само можно сказать и про, як же его звали, один из наших георгов, які так само змагаўся за незалежнасць, ну, падчас расійскай імперыі, ну, быў вымушаны эміграваць і быў айцом аснавання, можно сказать, географии учили. Давайте вспомним наши сучасные поспехи, той же Белас. Чему нам этом не ганарыцца? Той же Софийский собор, один з трох побудованных у 11 стагоддзі, адны з першых мураваных пабудоў. Ды наогул наша архітэктура, яна ж унікальна. У нас спляталіся гэтыя рысы усходу і захаду, і наогул это адлюстроўваецца, відаць, ва ўсіх нашых, ва ўсім нашым творчасці. Бо як бы не было заўсёды, як бы не ціснулі нас з захаду, з усходу, беларусы імкнуліся захаваць сваю унікальнасць. І ў гэтым плане трэба разумець, што трохі збытаўся, зараз сфармулюю мысль. Я ганаруся усім нашым народам, людзьмі, якія праслаўлялі гэту зямлю, пачынаючы ад Ізяслава Брачеславіча, Усяслава Чарадзея, Рагнеды. Ось, давайте вспомним ту ж Єфросіню Полацкую. Одна з перших освітниць на території Усходньої Європи. Адчиняла школи, кляштери, виховувала дітей, допомагала дівчинам. Освітництво в 11 стагоддзі, ви вдумайтеся. Керувала і раїла мужикам. Ой, пробачте. Які узначальвали сусіднє княство. Было это? Было. Было. Калі ласка, адкажы, калі ласка, на одно пытанне. А для цябе асабіста вялікая чынная вайна, ну і развал Советского Союза, гэта што? Як ты разумееш гэта? Вялікая айчынная вайна – это страшная трагедія для нашого народу, в першую чергу. На жаль, многія войны, ну, як Першая сусветная, і нават там наполеоновскія тыя ж войны, яны, на жаль, приводили до того, что белорусы воевали один за одним и забивали один одного. И это страшно. И страшно то, что загинул кожны третий. Я працаваў со списами ахвяр, уводил их у АДБ. Ну, это была наша доследчая праца, якая выиграла на республице. И я бачыў гэтай фамилии, гэтай сем'і. Вось ты читаешь, ну, просто список, да, ахвяр, лічбы. Ну, там, невядома. А тут читаешь документы, якія, ну, значит, российского архива, ну, яны были передадены, а там фамилия, ну, семья. Батька, мать, сыны, 2, 3. Страшно. Великая чынная война, конечно. Великая чынная война для цябе асабіста – это тады, калі беларусы забивали беларусаў? Нет. Все-таки в першую чергу это мужность нашего народу, храбрость тых людей, якія вярнуліся и освободили эту землю. Люди, якія, ну, яны разбили самую страшную навалу в Европе. Тых людей, якія не лічылі, что большасць насельніцтва имеет право на жыццё. Какая повинна быть мужность, как не сдаться, как протягивать борьбу и в конце концов перамагчы.
Скажи, калі ласка, мы маглі пазбегнуць гэтай вайны? Пазбегнуць вайны можна было, але, на жаль, увогуле сусветнае грамадства, ну, як і краіны Захаду, ды і Савецкі Саюз, не вельмі імкнуліся аб'яднацца. Ну, то есть спробы былі. Да, той же Савецкі Саюз, ён звяртаўся да стран Захаду, да, але вельмі супрацьпярэчлівыя былі бакі. Вось гэта праблема ідэалогіі. Калі трэба было аб'яднацца, мы не аб'ядналіся. І прыйшлося заплаціць вялікую цану за тое, каб зразумець гэта. І, на жаль, многія гэта зараз забываюць. Аб тым, што перамог гэта, радаваліся ўсе. Усе змагаліся. І ніхто тады не вызначаў, хто там каго больш. Все былі разам. А зараз мы зноў ідзем неведама куды. На жаль. Але мужнасць беларускага народа і яго храбрасць у гады вялікай адчыннай вайны, это я лічу аб'ектыўны факт. Ну, а Советский Союз? Ну, тут яшчэ больш супярэчлівая з'ява. Таму што, як Савецкі Саюз, ну, вельмі многа ён зрабіў для Беларусі. Это зразумела, это наша прамысловасць, все-таки все это основа наша. І в некім плане это каранізацыя, ну, все-таки. Але, на жаль, многа было і памылак у Савецкім Саюзе. Магчыма, яны і прывялі да развалу. Бо вось у меня, напрыклад, по матчынай лініі у меня ёсць людзі рэпрэсаваны, раскулачаныя, але ж ведаеце, я ж ведаю, як яны жылі. Ну, как бы, яны працавалі просто, многа працавалі. Таму яны жылі, ну, так, даволі добра. Ну, жаль, ну, вось былі дапушчаны некаторыя памылкі. Ну, і сам по себе развал. Ну, это ж таксама трагедыя, ведаеце. Што за гэтым последавало, это много праблем прывяло. На шчасце, як бы, у адрозненне ад той жа Югославіі, да, развал быў даволі мірны. Зараз мы зноў заўважаем нешта незразумелае. Чаму? Ну, як я ўвогуле стаўлюся да гэтага, ведаеце, я не магу зараз сфармуляваць гэта адносіны. Я імкнуся зразумець, што гэта была за краіна, як тады жылі людзі. І спадзяюся, што тады ўжо змагу зрабіць дакладны адказ на гэта пытанне. Спасибо большое за искренний ответ. Присаживайтесь. Спасибо.